На Белсаце навіны коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. Падтрымаць зварот Літвы ў міжнародны крымінальны суд аб злачынствах, учыненых рэжымам Лукашэнкі. Краіны Паўночнай Рады заклікала Святлана Ціханоўская у Ісландыі на саміце паўночных дзяржаваў. У сустрэчы бралі ўдзел міністры Швецыі, Фінляндыі, Нарвегіі, Ісландыі і Даніі, а таксама прэзідэнт Украіны Уладзімір Зеленскі. Краіны Паўночнай Рады адзначылі важнасць захаваць прыярытэт нашай краіны ў міжнародным парадку. Яны прызначаць сваіх адмысловых прадстаўнікоў у справе Беларусі. Данія вылучыла 5 мільёнаў дацкіх кронаў, гэта прыблізна 700 тысяч еўраў, у міжнародны фонд падтрымання рэпрэсаваных у Беларусі. Ісландыя зробіць унёсак на 10 мільёнаў ісландскіх кронаў, прыблізна 70 тысяч еўраў. Раней фонд падтрымалі Швецыя і Нарвегія. Да таго ж Данія будзе прызнаваць беларускія пратэрмінаваныя пашпарты асобаў, якія не маюць магчымасці вярнуцца ў Беларусь. Злоўжываў уладай, выкарыстоўваў гвалт. У Лідзе на 4 гады калоніі асудзілі падпалкоўніка. Ён змушаў салдатаў працаваць на сваім лецішчы і збіваў падначаленых за няякаснае, на ягоную думку, выкананне даручэнняў. Про это поведомило Лидское телебачение. Находясь по месту службы и в других местах, путем отдачи обязательных к выполнению незаконных приказаний на систематической основе привлекал и принуждал откомандированных в его распоряжение военнослужащих срочной службы к выполнению ремонтно-строительных и уборочных работ на территории принадлежащего ему дачного земельного участка, а также к выполнению работ по подготовке к покраске его личного автомобиля. Имя и прозвішча абвінавачанага не называюць. Ён займаў пасаду кіраўніка фізічнага рыхтавання і спорту ў адной з вайсковых частак. Віну падпалкоўнік прызнаў часткова, адмаўляючы тое, што наносіў удары падначаленым. Камітэт дзяржаўнай бяспекі Беларусі ладзяць вучэнні ў Астравецкім раёне на мяжы з Літвою. Мэтаю называюць правяранне гатовасці дзяржаўных структураў да тэрарыстычных пагрозаў. У зоне правядзення вучэнняў будзе дзеяць узмоцнены кантроль і абмежаваны транспартавы рух. Захаду праводзяць разам з прадстаўнікамі МУС, Міністэрства абароны, следчым камітэтам і МНС. Задзеяць вайсковую і спецыялізаваную тэхніку. У 2022 годзе ў КДБ заяўлялі, што ў Польшчы і Літве нібыта рыхтуюць арганізатараў тэрактаў. Спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў у Беларусі паболеў. Да яго, між іншых, далучылі папулярны гарадзенскі сайт, а таксама старонкі ў тык-току, коміка Славы Камісаранкі і журналіста, аўтара праекту «Чеснок» Александра Івуліна. Гаворка пра сайт s13.ru «Новости Гродна» і яго тэлеграм-аккаунт. Раней уласніка праекту Сергея Чаботьку судзілі за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Поўны спіс забароненых рэсурсаў на сайце Міністэрства інфармацыі Беларусі. Расія і Украіна пачалі папярэднія перамовы наконт спынення ўзаемных удараў па энергааб'ектах. Пасярэднікам выступае Катар. Пра гэта паведамляе выданне Financial Times са спасылкаю на крыніцы ў дыпламатычных колах. У жніўні заходняя прэса пісала, што падобныя перамовы ўжо мелі месца, але Расія адмовілася ад іх пасля ўкраінскага ўварвання ў Курскую вобласць. Гэтую восенню прэзідэнт Украіны адзначаў, што угода магла б сігналізаваць пра гатовасць Расіі завяршыць гарачую фазу вайны. Паводле Financial Times, з пачатку года пад удары трапілі сама меней 9 з 32 найбуйнейшых расійскіх НПЗ, а на піку нападаў у траўні пацярпела 17% нафтаперапрацоўваючых магутнасцяў краіны. Пры гэтым удары Расіі знішчылі амаль палову энергетычных магутнасцяў Украіны напярэдадні зімы. 9 асобаў, у тым ліку дзіця, пацярпелі ў выніку расійскага ўдару па Кіеве. Сродкі паветранай абароны збілі ўсе беспілотнікі, аднак пры падзенні абломкаў пашкодзіла шматпавярховік у Саломенскім раёне украінскай сталіцы. На другім і трэцім паверхах загарэўся пажар. Яго ліквідавалі, 18 чалавек эвакуявалі. Па звестках гарадской ваеннай адміністрацыі яшчэ па адным адрасе ў Саломенскім раёне праз падзенне дрону адбылося ўзгаранне ў адміністрацыйным будынку. І вернемся ў Беларусь. Мясцовыя ўлады сёлета працягнулі змагацца з заходнімі святамі. Гэтак у кавярнях і рэстаранах Берасця забаранілі вечарыны да Хэллоуіну. Гэтак напярэдадні свята ва ўстановы грамадскага харчавання прыйшлі з правяраннямі, сцвярджае берасцейскае выданне БГ Медыа. Некаторым забаранілі нават упрыгожваць інтэр'ер гарбузамі, каб не было асацыяцыі з Хэллоуінам. Так, атрымалі ўсе афармленні, ніякіх згадак свята, жаху і тэматычных гарбузоў.
Гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе падсумавання інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве о 20-й. Заставайцеся з Белсатам.